помощь не заключается в том, чтобы ругать человека, или что-то там ему доказывать, или что-то еще. А помощь заключается в том, чтобы помочь ему осознать то, что он болен. Это помощь. Рано или поздно ему придется это сделать. И это будет. Либо он пропадет, либо он родится для новой жизни, и выбор за ним. Первый шаг так звучит, что я признал собственное бессилие перед алкоголем. Вот, признали, что только сила более могущественная, чем наша, может избавить нас от этого. Потому что Бог настолько все держит в своих руках, это что для него ничего не стоит сделать так, чтобы ты не пил. Я так думаю. Я всегда пропагандирую избавление. Не трезвость, там, не борьбу с алкоголем, а исцеление, можно так сказать. Что любой, и некоторым людям можно годами говорить там, одно и то же. И получается, что он все равно, то есть продолжает, его это не вдохновляет. А некоторому человеку даже и говорить ничего не надо. Он посмотрит, что ты трезвый, и вспоминая там, какой ты был, ему этого достаточно, вот это вот свидетельство уже. Моя трезвость – это самое главное свидетельство. Здаецца, што гэта не вельмі істотны слуга ў нашай святыні. Аднак, прашу вас, хрысціяне, не дапускайце ў святыню Бога ў сябе непатрэбныя шкодныя пахі. Не засмечвайце. Бог дае табе ежу на кожны дзень. Добра, калі ты гэта разумееш і не патрабуеш большага, каб не жыць табе дзеля таго, каб марнаваць сілы толькі на набыццё і ўжыванне. Дакрананне – вельмі істотны акт у містычнай святыні. Наша работа – служэнне. Рукамі здзяйсняем хроснае знаменне, адчыняем дзверы сваёй святыні. В христианстве смерти нету, поэтому, когда я это осознал, то все стало на свои места. Потому что если бы, самое главное, этой истины не было, то какой смысл вообще в вере, если все заканчивается на этом свете? Пока есть земная жизнь, ты до последней минуты, будучи вознесенным, можешь упасть в последнюю секунду, и наоборот, ты в последнюю секунду можешь прийти к Богу. То есть пока эта жизнь земная, отрезок не закончен, все возможно. Калі дрэва прарастае каранямі ў зямлю, галінамі яно цягнецца ў неба, каб жыць. Валадарства Божае – гэта зерне, якое вырасло ў дрэве. Гэта перамога над страхам. Ты вывеў нас, Божа, з цемры, і таму мы не можам больш затуляцца ад святла. Мы пачынаем бачыць.
Ад самага пачатку ён лічыў галоўнай місіяй ордэна айцоў марыянаў распаўсюджанне пашаны да беззаганнага зачацця найсвяцейшай паны Марыі. Айцец Станіслаў Папчынскі пражыў 70 зямных гадоў, а працяг яго жыцця абярнуўся ў вечнасць. У 21 стагоддзі папа Бенедыкт XVI залічыў яго да ліку благаславённага. А тады, у далёкім 17 стагоддзі, ён, будучы ўжо старым, пешкі дайшоў да Рыму, але так і не здолеў сустрэцца з тагачасным папам для зацвярджэння свайго ордэна. Ягоная адзіная мэта ажыццявілася, але дзякуючы пакутніцтву, што расцягнулася на ўсе ягоныя зямныя дні. Духоўная біяграфія гэтага адважнага чалавека захоўвае ў сабе Божае празрэнне, прароцтва, ацаленне і нават уваскрасенне з памерлых. Аднак галоўны цуд у ягоным жыцці – гэта бязмежная вера ў тое, што немагчыма. Бо галоўным працаўніком у жыцці любога верніка з'яўляецца Бог, а ён можа ўсё. Чалавек без любові з'яўляецца ценем без сонца, целам без душы, прасцей кажучы, нікім. Любоў – гэта душа, святло, жыццё закона і кожнай чалавечай супольнасці. Такім стаў духоўны запавет благаславёны пакінуты усім нам. Есть момент такого самобичевания, пренебрежения к себе. И когда Бог открывает, что ты можешь быть тем, о чем ты даже не мечтал никогда, то это страшно. Страшно, потому что ты не веришь в это. Не веришь, что ты можешь стать таким. Хто добра кіруе сваімі пачуццямі, той услаўляе Бога сімфоніяй свайго сэрца. Любоў, шкадаванне, радасць, сум, надзея, жаданне, пакора, удзячнасць. Паглядзі, як прыгожа, хоць і рознымі дарогамі, тонамі, усе пачуцці збягаюцца да аднаго Бога. Дух Святы прыходзіць, калі яго клічаш. Ён напаўняе цябе, калі ты стаіш на самым краі сваіх бясконцых пытанняў. Ён накрывае цябе ў хвіліны асобай цішы і надае моц тваім заклікам да Бога. Ён дыхае дзе і калі захоча. Калі ў цябе не застаецца нічога апроч надзеі, ён становіцца тваёй верай. Я понимаю, что я иду. Потому что идти за Богом – это всегда быть одним из миллионов. То есть становиться не таким, как все. Может быть, здесь просто попытка соединить несоединимое. То есть идти параллельными линиями, которые только нам кажутся параллельными, а они не параллельные, они идут в разные стороны. То есть мирское и духовное. Калі праз дзверы ўсё звонку ўваходзіць, дык праз вокны чуваць галасы і вэрхал. Добра, калі гэтыя вокны зачынены для пустых, злых словаў. Тады ў такім доме будзе чысціня.
Але вельмі хутка стане брудным дом, калі ты будзеш адчынены для ўсіх размоў. Настануць часы, калі слых не будзе ўспрымаць праўду, а толькі байкі. Дбай. Дбай, каб не ўзлюбіць табе аповеды пра злачынствы, плёткі і сенсацыі. Ідучы ўслед прыкладу Хрыстуса, я буду намагацца абняць усіх. Поле маёй дзейнасці – Божае валадарства. Мая партыя – Хрыстус. Гэта словы блаславёнага айца Юрыя Матулевіча. Менавіта яму Бог даручыў у пачатку 20-го стагоддзя удыхнуць новае жыццё ў ордэн Марыяна. І менавіта гэтую справу ён лічыў галоўнай сваёй місіяй. Усялякую светлую і прагную асобу на гэтай зямлі сустракае цярпенне Хрыстуса. Гэтыя сустрэчы ў айца Юрыя былі частымі. Цяжкая хвароба, што расцягнулася на ўсё жыццё, варожасць, што праследавала яго, барацьба са свецкай уладай. Гэта была барацьба, агучаная апосталам Паўлам. Перамагай зло добром. Магчыма, таму апошнімі словамі Юрыя Матулевіча сталі «Хопіць, адыходжу ў вечнасць». А тады, у 1909 годзе, ён з болем глядзеў, як ордэн марыянаў выміраў, бо не мог прымаць новых кандыдатаў па прычыне царскай забароны. Пасля таго, як айцец Юрый склаў законніцкія шлюбы і папа Пій X зацвердзіў новую канстытуцыю ордэна, у 1923 годзе ён арганізаваў манастыр у Друі. З таго моманту пачалася унікальная гісторыя ордэна на Беларусі. Гісторыя, якая працягваецца па сённяшні дзень з нязменнымі выпрабаваннямі і барацьбой. Імкненне марыянаў адрадзіць у людзях годнасць дзяцей Божых, канешне ж, патрабавала ад іх ісці да канца ўслед за Хрыстусам і гатоўнасці да любых наступстваў. І вельмі часта іх жыццё спляталася з сапраўднай пакутай. Але той, хто даваў ім сілу ўсё перажыць, праз іх неверагодную надзею здолеў вырасціць на дрэве іх агульнай ахвяры плод, які немагчыма знішчыць ніводнай таталітарнай сістэме, ніякому іншаму праяўленню зла. Гэта перамога любові і нябачнае набліжэнне Божага валадарства. За сваю працу яны заплацілі трываннем
і прынялі пакутніцкую смерць. Идти можно по-разному. Естественно, у каждого разная длина шага, разное видение расстояния, и поэтому я вижу, что я иду, но таким достаточно извилистым путем. Но нас тянет этот мир, тянет прошлое, тянет боязнь прежде всего, чтобы стать похожим даже на Иисуса. Это тоже, это все мешает. Ощущаю, что все-таки пытаешься зависнуть в этом состоянии. То есть вот оно как есть, хорошо и нормально. Той, хто ішоў да мяне, працягвае ісці і зараз, толькі ўжо ў кожным веруючым сэрцы. Яна лёгкае святло ў змроку маіх хістанняў і сумненняў. Давер да Бога будуецца на падмурку яе жыццёвай гісторыі, так як Марыя, Маці Божая, не паверыў ніхто з тых, хто жыве на зямлі. Гэтая любоў зыходзіць з крыніцы адвечнай любові. Дзяцей Бога адрознівае толькі яна, любоў. Таму Богу не мілыя ахвяры, і ён нават зусім не прымае іх, калі яны не прыносяцца праз святара любоў. Калі ты молішся, чытаеш, размаўляеш, працуеш, еш, адпачываеш, што б ты не рабіў, рабі гэта ад любові да Бога, дзеля ягонай славы. З тваім прыйсцем на зямлю, пане, пачалася месіянская эра. Ты наблізіў да нас свет нябачны, у якім месціцца сапраўдная рэчаіснасць. Бог дает тебе свободу. Насколько ты свободен, насколько ты Богу доверяешь, настолько ты можешь открыться Ему. Гэта месца ўжо ніколі не стане простым населеным пунктам. Гэта месца, на якім адбылася вялікая ў свеце веры падзея. Хай знешне Росіца нічым асаблівым не адрозніваецца ад іншых вёсак, у вачах Бога гэта адрозненне відавочна. Той, хто аддае сваё жыццё за іншых свядома, мае права называцца мучанікам. Калі Хрыстус паміраў на крыжы, ён паміраў не таму, што ў яго не было выбару, а таму, што яго пякла любоў, даючы сілы на ахвяру. Два пастара, Юрый Кашыра і Антоній Ляшчэвіч. Усё іх жыццё было падрыхтоўкай да аднаго гэтага дня. Смерць не напаткала іх знянацку. Такое рашэнне нараджаецца паступова, нябачна, дзень за днём. Іх спалілі жывымі разам з тымі, каго айцы марыяне не захацелі пакінуць. Не здолелі таму, што памяталі словы святога Пісання. Бо вы для таго пакліканы,
бо і Христус цярпеў за вас, пакідаючы вам прыклад, каб вы ішлі следам за ім. У мучаніцтва толькі адно аблічча – аблічча Хрыстуса. Бо ў сапраўднай любові няма тых, хто выжыў і хто загінуў. Усе жывыя. Тое, што пабудавана на краевугольным камяні, будзе разбурана, і разбурэнне гэта будзе страшна. Калі ў чалавечым жыцці няма месца для самой крыніцы жыцця, у гэта месца прыходзіць смерць. Бо ніхто не можа пакласці іншага падмурку, акрамя пакладзенага, якім ёсць Езус Хрыстус. Ці будуе хто на гэтым падмурку з золата, срэбра, ці з каштоўных камянёў, ці з дрэва, ці з сена, ці з саломы, праца кожнага выявіцца. Бо дзень Господа пакажа, бо і справа кожнага, якая яна ёсць, выявіцца ў агні. Той, чыя праца выстаіць, атрымае заплату. А чыя праца згарыць, будзе мець шкоду. Сам, што праўда, будзе збаўлены, але так, як быццам праз агонь. Ці не ведаеце, што вы святыня Божая і што Дух Божы жыве ў вас? Калі хто зруйнуе святыню Божую, таго зруйнуе Бог. Таму што святыня Бога святая, а ёй з'яўляецеся вы. Дом твой пусты, человек.